Сёння вельмі цяжкія абставіны і цяжкая атмасфера, таму мы ўсе павінны быць разам. Гістарычны музей сёння працягвае разнастаіць той культурны асяродак, максімальна актыўны асяродак, які ўжо усе палюбілі, і праводзіць таксама нашыя імпрэзы, у тым ліку выставы, распрацоўваць 3D-туры, віртуальныя экскурсіі, займацца культурна-асветніцкай дзейнасцю, на вялікі жаль, без наведвальнікаў. Мы выходзім на онлайн-платформы і, канешне, шчырыя словы падзякі тым людзям, якія сёння змагаюцца з гэтай вялікай праблемай эпідэміі каронавіруса. Нашым глыбока паважаным медыкам шчыра дзякуем вам. Усё будзе добра ў нашай краіны. Беларусы змогуць звярнуцца да лепшага жыцця. Таму мы разам, мы з вамі і шчыра дзякуем.